Частка 6. Што зрабілі марсіяне за 2 тыдні? Некалькі хвілінаў я стаяў на кучы смецця і абломкаў. Стаяў хістаючыся, забыўшыся абсалютна пра небяспеку. У той смярдзючай бярлозе, адкуль я толькі што вылез, я ўвесь час думаў толькі аб грознай для мяне небяспецы. Я не ведаў, што адбылося за гэтыя дні. Не чакаў такога захапляльнага відовішча. Я чакаў убачыць шын у развалінах. Перада мною рассцілаўся дзіўны і злавесны ландшафт, быццам на іншай планеце. У тую хвіліну я адчуў тое, што не пад сілу адчуць чалавеку. Гэта пачуццё знаёмае, відаць, толькі жывёлінам. Я быў падобны на труса, які вярнуўся да сваёй норкі і ўбачыў, што землякопы знішчылі дарэшты яго жыллё. Тады я ўпершыню цьмяна адчуў тое, што потым стала зразумелым, што гняло мяне ўжо некалькі дзён. Пачуццё развенчанасці, разуменне таго, што я ўжо не цар зямлі, а жывёліна сярод іншых стварэнняў пад пятою марсіянаў. З намі будзе тое ж, што з іншымі жывёлінамі. Нас будуць адсочваць, вынішчаць, а мы будзем уцякаць і хавацца. Царства чалавека кончылася. Гэта думка мільганула і знікла, і мяне апанавала пачуццё голаду. Я ж столькі часу не еў. Непадалёку ад ямы, за агароджаю, зарослую чырвоную травою, я заўважыў ацалелы кусочак саду. Гэта мяне абнадзеяла, і я пачаў прабірацца, вязнучы па калені, а то і па шыю ў чырвонай траве і адчуваючы сябе ў бяспецы пад яе прыкрыццём. Сцяна саду была каля 6 футаў вышынёю, і калі я паспрабаваў ускарабкацца на яе, аказалася, што я не магу нават падняць нагу. Я прайшоў далей да вугла, дзе ўбачыў штучны пагорак. Узабраўся на яго і саскочыў у сад. Тут я знайшоў некалькі цыбулін, шпажніку і шмат дробнай морквы. Сабраўшы ўсё гэта, я пералез цераз разбураную сцяну і пайшоў у напрамку да к'ю паміж дрэвамі з павітымі багровым і кармінавым зараснікам. Гэта было падобна на прагулку сярод крывавых сталактытаў. Я думаў толькі пра адно – набраць чым больш ядомай садавіны і гародніны і бегчы, уцячы чым найхутчэй з гэтай праклятай, непадобнай на зямную мясцовасці. Непадалёк я знайшоў у траве кучку грыбоў і з'еў іх. Затым наткнуўся на цёмную палоску праточнай вады, там, дзе раней былі лугі. Дробязны пажытак толькі ўзмацніў мой голад. Спачатку я не мог зразумець, адкуль узялася гэта вільгасць у разгары гарачага сухога лета, але потым здагадаўся, што яе спарадзіў трапічна буйны рост чырвонай травы. Як толькі гэта незвычайная расліна сустракала ваду, яна вельмі хутка дасягала гіганцкіх памераў і густа разрасталася. Яе насенне трапіла ў ваду Уэй і Тэмзы, і хуткія на рост парасткі неўзабаве пакрылі абедзве ракі. У путні, як я пасля ўбачыў, мост быў амаль увесь у зарасніку травы. Каля Рычманда воды Тэмзы разліліся шырокай, але неглыбокай плынню па лугах Хэмптона і Туікенхэма. Чырвоная трава ішла следам за разлівам, і неўзабаве ўсе разбураныя вілы ў даліне Тэмзы зніклі ў ружовай дрыгве, на ўскраіне якой я быў. Чырвоная трава схавала сляды апусташэння, пакінутага марсіянамі. Пасля гэтага чырвоная трава знікла, гэтак жа хутка, як і вырасла. Яе вынішчыла хвароба, выкліканая, наколькі можна думаць, невядомымі бактэрыямі. Справа ў тым, што дзякуючы натуральнаму адбору, усе зямныя расліны выпрацавалі ў сябе здольнасць супраціўляцца бактэрыяльным захворванням. Яны ніколі не гінуць без упартай барацьбы, але чырвоная трава засыхала на корані. Лісты яе хварэлі, зморшчваліся і станавіліся кволыя. Пры лёгкім дотыку яны адвальваліся, і вада, якая спачатку памагала росту чырвонай травы, затым выносіла яе рэшткі ў мора. Падышоўшы да вады, я, канешне, перш-наперш наталіў смагу.
Я выпіў вельмі многа і, паміраючы ад голаду, пачаў жаваць лісты чырвонай травы, але яны аказаліся вадзяністымі і мелі агідны металічны прысмак. Я ўбачыў, што тут мелка, і смела пайшоў у брод, хоць чырвоная трава спавівала мне ногі. Але па меры набліжэння да ракі станавілася ўсё глыбейшая вада, і я павярнуў назад, у бок Мортлейка. Я стараўся трымацца дарогі, арыентуючыся па разваленых прыдарожных віллаў, па платах і ліхтарах. І нарэшце дабраўся да ўзвышша, на якім стаіць Рохэмптан. Я быў ужо ў ваколіцах Путні. Тут ландшафт змяніўся і страціў сваю незвычайнасць. Паўсюль віднеліся сляды разбурэння. Дзе-нідзе мясцовасць была настолькі апустошаная, як быццам тут пранёсся цыклон, а праз некалькі дзесяткаў ярдаў трапляліся зусім некранутыя ўчасткі, дамы з акуратна спушчанымі жалюзямі і запёртымі дзвярамі. Здавалася, што людзі пакінулі іх на дзень-два ці проста там мірна спалі. Чырвоная трава расла тут не так густа. Высокія дрэвы ўзбоч дарогі не мелі на сабе паўзучых чырвоных парасткаў. Я шукаў пад дрэвамі што-небудзь ядомае, але нічога не знайшоў. Заходзіў у два бязлюдныя дамы, але ў іх, відаць, ужо пабывалі іншыя. Яны былі абрабаваныя. Рэштку дня я праляжаў у кустоўі, бо зусім выбіўся з сіл і не мог ісці далей. За ўвесь гэты час я не сустрэў ніводнага чалавека і не бачыў нідзе марсіянаў. На вочы трапілі два паджарыя сабакі, але абодва яны ўцякалі ад мяне, хоць я іх клікаў да сябе. Каля Рохэмптана я ўбачыў два чалавечыя шкілеты, не трупы, а шкілеты. Яны былі поўнасцю аб'едзеныя. У лесе я знайшоў параскіданыя косці кошак і трусаў і авечы чэрап. Але на касцях не было нават кусочка мяса. Дарэмна я іх аблізваў. Сонца зайшло, а я ўсё плёўся па дарозе ў Путні. Тут марсіяне, відаць, прымянялі цеплавы прамень. У агародзе за Рохэмптанам я накапаў маладой бульбы і крыху пад'еў. Адтуль адкрываўся від на Путні і раку. Змрочны і бязлюдны від. Счарнелыя дрэвы, чорныя закінутыя разваліны ля падножжа гары, зарослыя чырвонаю травою балоты ў даліне разлітай ракі і мёртвая цішыня. Падумаўшы пра такую хуткую перамену, я раптам адчуў нейкі страх. Я міжвольна падумаў, што ўсё чалавецтва вынішчана, змецена з твару зямлі, і што я тут стаю адзін, апошні жывы чалавек. Каля самай вяршыні Путні-хіла я знайшоў яшчэ адзін шкілет. Рукі яго былі адарваныя і ляжалі за некалькі ярдаў ад пазваночніка. Крочачы далей, я паступова пераканаўся, што ўсе людзі тут знішчаны, акрамя некаторых уцекачоў накшталт мяне. Марсіяне, відаць, пайшлі далей у пошуку ежы, кінуўшы спустошаную краіну. Можа, цяпер яны разбураюць Берлін ці Парыж, калі толькі не рушылі на поўнач.